Жюль Верн працягвае жыць ва Францыі, і найлепшы доказ гэта вось гэты велізарны механічны мінатаўр. Ён з'яўляецца часткай так званай зале машын у Тулузе, і на ім, дарэчы, можна ездзіць. У гэтай зале машын таксама знаходзяцца розныя вар'яцкія абсалютна рэчы. І мясцовыя інжынеры, якія гэта ўсё збудавалі, яны не прыхоўваюць, што іхняе галоўнае натхненне яно паходзіць ад Жюля Верна, Леанарда да Вінчы, Густава Эйфеля. А гісторыя гэтай машыны увогуле пачынаецца далёка на поўначы з наўпростага запазычання ў Жюля Верна. Тыя ж самыя людзі амаль яны збудавалі ў свой час механічнага слана ў горадзе Нант у 2008. А горад Нант гэта проста радзіма Жюля Верна. І вось гэты слонік з Нанта, ён акурат проста ўзяты з кнігаў Жюля Верна, а менавіта ягонай кнігі «Паравы дом», дзе пісьменнік апісваў падарожжа праз Індыю на велізарным слане, які рухаўся за кошт пара. Таксама ў той жа стылістыцы яны маюць паравога павука, напрыклад. Гэтага мінатаўрыка яны ў Тулузе заганяюць проста ў памяшчэнне свайго гэтага музею, выглядае вар'яцкі. Асабліва, калі ён рычыць і махае рукамі. Але пачалося ўсё менавіта з гэтага слана ў Нанце, які наўпрост узяты з кнігаў Жюля Верна. І вось такім чынам французы працягваюць усё яшчэ браць надыхненне для чагосьці новага ў свайго славутага пісьменніка.